Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, тут Маша Калеснікава. Натуральна, што зараз працягваюцца святы, што працягваюцца зімовыя вакацыі, і многія бацькі шукаюць магчымасці, як іхнім дзецям бавіць гэты самы час. І, дарэчы, таксама ёсць такая праблема, што многія бацькі узгадваюць, што ай-яй-яй, трэба завесці дзіця на нейкі ранішнік, пажадана беларускамоўны, але гэтых івентаў не так шмат. І вось сённяшнія нашыя госці, гэта дырэктар арт-сядзібы Олег Снег і музыка Роман Орлоў. Людзі, якія акурат і заняліся гэтай справай, стварэннем беларускамоўных дзіцячых ранішнікаў. Госці нашай студыі. Прывітанне, хлопцы. Прывітанне, з Новым годам. З Новым годам, так. Ну, відаць, пачнем з Романа, таму што заўтра, прынамсі, будзе два ранішнікі ці два спектаклі, якія называюцца «Як літара У уратавала каляды». Як літара У нескладовая уратавала каляды. У нескладовая. Так, ну, ужо адбылася прэм'ера 30 числа. Ці задаволены тым, як усё праходзіць? Да, я задаволены. Па вялікім рахунку мы ўвязаліся в авантуру, дзякуючы Віталію Супрановичу, які падтрымаў эту ідэю. Ідэя прыйшла крыху менш за год назад. То есть яна у выглядзе такого логлайна, як кажуць прадюсеры, да, калі можна агульную канцэпцыю там спектакля, фільма, чаго заўгодна выкласці 25 словамі. Вось. У мяне атрымлівалася выкласці гэтую ідэю, і я змог зацікавіць Віталя, і все закруцілася перад Новым годам. Сапраўды 30-го мы правялі аншлагавую прэм'еру. Можна, конечно, казаць, што пляцоўка не такая вялікая, ну, але тым не менш, мне здаецца, што мы намацалі нейкі нерв такі ў грамадстве. Гэта які? Ну, мне здаецца, што мы, вось вельмі добра, што тут Алесь зараз, таму што мне здаецца, што мы намацалі гэты нерв не зусім у беларускамоўным грамадстве. Я, прынамсі, мне было б вельмі прыемна думаць, што мы далучаем людзей, якія робяць першы крок у бок да беларускага. То бок я гэта адчуваў. І нават нейкі такі... Ну, можна па-рознаму адносіцца да прадукта, які мы выпусцілі, да? Ёсць рэзка негатыўныя водгукі. Да, мы это цудоўна все разумеем, але тут трэба разумець, што мы не робім там Шекспір, не робім там Гамлет, Макбет. У нас ёсць праект для дарослых, ён, дарэчы, таксама на той же самой пляцоўцы. 17 лютага это праект «Чарадзей», які ўжо двойчы быў заяўлены ў філармоніі. Гэта праект для дарослых. Тут трэба умець паглядзець на імпрэзу вачыма 3гадовага дзіцяці. І мне здаецца, што вось гэтыя 3гадовыя дзеці, многія з якіх не з беларускамоўнага асяроддзя, для іх гэта быў сапраўды цікавы для многіх першы досвед, калі яны упершыню там чулі слова «жыжаль», скажем. Вось. А тое, чым займаецца, скажем, арт-сядзіба, там Доўгушаў і гэтак далей, гэта, напэўна, базуецца, я не памылюся, калі скажу, на дастаткова дакладнай рэканструкцыі каляднага абраду, і тут ёсць пэўная сталая аўдыторыя, якая, напэўна, павялічваецца, але гэта не мейнстрім прадукт, я, можа быць, памыляюся. Мне падаецца, наадварот, вось гэтыя ўсе ранішнікі арт-сядзібы сталі мейнстрымам. Ці я не маю рацыі? З якого боку паглядзець. Вядома, там ёсць нейкая частка, як рэканструкцыя, але гэта можна назваць зараз уже мейнстрымам, таму што ўсё больш і больш людзей туды ходзіць. От мы ўжо рабілі з Доўгушавым у тым годзе ялінкі, у нас было меншае памяшканне, у нас было больш датаў, і людзей не сказаў, што было там дастаткова шмат, як хацелася. Але ў гэтым годзе я бачу поспех, я бачу, што там людзі, бацькі званяць і ў дзень, і самага ранку, калі я толькі пачынаюся, і ўжо там набліжаюся да таго, каб легчы спаць, і ўсё бацькі званяць для таго, каб замовіць месца. А колькі у вас ялінак сёлета, прабачце? Было 2, але я магу перакламаць, што заўтра будзе 3 ў Бабруі з гуртом Вурай, з Доўгушавым, каб рабіць там ялінку. Пакуль яшчэ Доўгушаў тут. Ну так, я трэба лавіць момант. Так, я нагадаю, што гэта жывы эфір Еўрарадыё, і нас можна глядзець у Фейсбуку, Одноклассниках, ВКонтакте, и, калі ласка, под гэтым відэастрымам вы можете задаваць пытанні нашим гостям Роману Орлову, Олесю Снегу. Мы на ўсе адкажем. Так что актывізуйцеся і, натуральна, ставьте лайки і рэпостце гэты самы стрым. Дарэчы, у нас ёсць каментар нашага журналіста Змітра Лукашука, які вось прысутнічаў на ранішніку Романа Орлова. Давайте паслухаем. Напярэдадні Нового года
заўсёды хочацца дзяцей звадзіць на нейкае навагодняе шоу, спектакль ці ўвогуле нейкае свята зрабіць. І па Мінску сапраўды вельмі шмат такога адбываецца, але, на жаль, пераважна на расійскай мове, таму хочацца нечага такога народнай мове аўтэнтычнага, а выбар невялікі. Таму вельмі дарэчы была гэта казка пра унескладовае. З задавальненнем пайшлі, былі на самой этой казке, спадабалася тое, што было да пачатку. Самой казкі, то я буду найперш казаць пра ўражанні дзяцей, якіх назіраў у зале, і сваёй дачкі. Ім усім вельмі спадабалася. Можна казаць пра тое, што хацелася болей, таму што казка даволі кароткая, скажем так, там хвілінаў 30 ці 40 толькі яна ідзе. Хацелася працягу, можа быць, не загружана нейкай такой занадта філасофіяй, хтосьці скажа, што вельмі простенькая, да, сапраўды, там нічога складанага нема, казка даволі простая, і перавага, што для малых дзяцей, скажем, там 5, 6, 7 гадоў, можа быць, менавіта так проста і трэба даводзіць. Таму, да, можа быць, гэта нагадывала крыху такі ўзровень ранішніка, але дзецям, можа быць, перад Новым годам менавіта такога простага і вясёлага хацелася. Таму дзеці вельмі адгукаліся на, скажем, там, інтэрактыў, які прапаноўвалі акторы, пляскалі, падпявалі, не хацелі сыходзіць. Таму разам з усімі тымі, можа быць, якія можна было паставіць як недахопы аўтарам гэтага спектакля, хочацца азначыць, што дзецям спадабалася, яны лепшыя крытыкі і, скажем, з задавальненнем глядзелі. Вось такое ўражанне. Я нагадаю, што гэта быў наш карэспандэнт Зміцер Лукашук. Зміцер зараз знаходзіцца ў камандыроўцы, і мы прабачаемся за не самую найлепшую якасць уключэння з метра. І, дарэчы, калі можна, я яшчэ зараз адзін каментар прачытаю іншага кшталту. Як лідара ўратавала каляды, лепей было мне не ведаць, такой лухты я даўно не бачыла, недапечаная самадзейнасць з вялікай рэкламай. Няёмка ганьбіць, бо разумею, што я зараз час такі, калі варта падтрымаць любую беларускамоўную ініцыятыву. Трэба было проста не праходзіць у залю. Так добра прачыналася імпрэза, як жа гасціны весела сустракалі, якія звонкія калядкі спявалі, як весела тупцелі і танчылі, і карагуды вадзілі, якія смачныя дармовыя глазураваныя сыркі, імбірная печыўка. Вельмі ёмка сказаў наш радзім, што яму спадабалася, але крыху. Аднаму вочку спадабалася, а другому не. Вось такія розныя меркаванні. Але зноў жа, я разумею, што гэта каментар з боку бацькоў. Трэба разумець, што ў нас краіна экспертаў, і, натуральна, все разбіраюцца ва ўсім. В кіно, в тэатры, в хітах. Это, безумоўна, так. Але аднаму вочку радзіма спадабалася. Я разумею, што прадукт вельмі сыры. Паўтаруся, гэта не апраўданне, але, паўтаруся, у нас было толькі 3 тыдні, каб зрабіць нешта. Нешта, я лічу, што мы зрабілі. Бацькі, якія ў беларускамоўнай прасторы ўжо знаходзяцца даўно, гэта будуць самыя незадаволеныя людзі. Я паўтаруся яшчэ раз. Так, это трэба проста прызнаць, што мы у нейкім сэнсе падставляемся нават пад нейкі такі негатыўны піар, але на нашу карысць сведчыць водгукі людзей, якія не цікавіліся этой тэмай ніколі. Яны на 99% станоўчыя, і гэтых людзей прыйшло вельмі шмат. Глядзі, ты тут кажаш, што але атрымалася нешта. Ці ўсё ж лепш нешта, але на беларускай мове, ці ўсё ж лепш нічога? Ці лепш нешта добрае, але на іншай мове? Вось тут такі таксама момант, таму што тыя людзі, якія ўпершыню ідуць на нешта беларускамоўнае, хочацца ўсё ж ім даць нешта, што запомніцца надоўга.
І што будзе круто? Я скажу так, что у мяне ёсць санкцыя вось Віталя Супрановича, з якім мы разам все это робім, анансировать, что мы будзем працягваць. Наогул это можа быць прагучыць так на фоне гэтых негатыўных водгукаў нават неяк вызывающе, але на вясновых вакацыях мы пастараемся наступную серію наша комікса пра унескладовае запусціць, такі наш адказ Марвел. Гэта будзе казка пра тое, як унескладовае гукала вясну. Безумоўна. Я лічу, што ўжо на ўзроўні толькі этой заявкі пэўная колькасць беларускамоўнага асяроддзя яшчэ больш пачне наезжаць. Вот это просто мой прогноз. Я уже не першы год этим всем займаюся. Я эти эманацыі все заўсёды вельмі добра адчуваю. Так, мы не ідэальныя, шмат хто з актораў там не прафесіяналы, але я лічу, што трэба бачыць сапраўды карысныя моманты. Але ты не хочаш зрабіць ж нешта ідэальнае? Конечно, я хочу зрабіць нешта ідэальнае. Ну. Але для того, каб зрабіць нешта ідэальнае, трэба просто нешта рабіць. Мне хочется задаць простае пытанне. Ну вось гэта ж зусім не складана атрымалася ў рэальнасці пайсці, знайсці прамоўтара, вызначыцца з канцэртнай пляцоўкай, знайсці вольную дату, заявіць прадукт і зрабіць. Чаму это ніхто не зрабіў? Ну так, тут ёсць рацыя, натуральна. Ну а ўвогуле, на ваш погляд, ці хапае ўсё ж Мінску імпрэз беларускамоўных для дзяцей? Таму што, напрыклад, у мінулым годзе, здаецца, іх было, ці это быў пазамінулы год, іх было насамрэч шмат, і яны не карысталіся попытам. Я думаю, чым больш іх будзе, тым лепей. І наогул ёсць такая праблема, я лічу, не ў саміх там калядных ранішніках, а ў тым, што арганізатары ўзгадваюць пра дзетак, ну, як мы, толькі бліжэй да Новага года, да калядаў. А чаму ім не займацца і вясной? Вось, як вы правильна сказалі, гэта вельмі класна. Чаму не займацца імі ўлетку? Ну, так. Чаму не рабіць там дзіцячыя беларускамоўныя летнікі? Гэта даволі будзе цікава. Я думаю, хадзіць. А мы ўзгадваем пра дзетак толькі на каляды. Гэта такі... Гэта несправядліва, таму гэта трэба вырашаць. А наконт таго, ці іх хапае гэтых калядных ранішнікаў, вядома, нечым. І ўвогуле ранішнікаў для дзяцей, увогуле нейкіх івентаў дзіцячых. Дзіцячых праектаў не так шмат, тым больш па-беларуску. Я думаю, што варта людзям думаць пра гэта і распачынаць. Ёсць жа пляцоўкі, ёсць рукі вольныя, ёсць час у многіх людзей. Людзі сядзяць дома і не робяць гэта. Ну да, да таго ж все з'яўляюцца экспертамі. Мяркуючы па тым, якія рубашкі напісаны в інтэрнэце, все цудоўна разумеюць, як пісаць сцэнары, як ствараць медыакантэнт. Дарэчы, тут вот я... скажу некалькі падзяк. Мы калі з Віталём рыхтаваліся, мы амаль што ні ў кога не атрымалі адмову. У нас было вельмі шмат і медыападтрымкі. Валік Грышко зрабіў медыакантэнт. Я все-таки некаторым бацькам заўважу, што тое, што мы пускалі ззаду на экран, ну, не заўсёды выкарыстоўваецца ў дзіцячых ранішніках школьных бясплатных. Так, ну, на секундочку. Паколькі я чалавек ад музыкі, недалёкі, можа быць, некаторыя чулі пра это, то, напэўна, таксама складана наезжаць на музычную частку. Можна, конечно, сказаць, што яна можа быць слаба запісана, не ў самай дарагой студыі, але мне здаецца, песню, якую спявае Жыжаль, альбо песня літары унескладовая, гэта таксама дастаткова штучны прадукт. Ну, як бы, мы прынцыпова не выкарыстоўвалі рэальныя калядныя песні, мы выкарыстоўвалі іх у фае, дзеля таго, каб стварыць... пэўную атмасферу. Настроіць. Так, але сам прадукт мы закруцілі вакол вось этого міфалагічнага персонажа літары унескладовыя, далучыўшы духаў беларускай зямлі. Гэта нечакана, і кагосьці гэта магло як бы пакаробіць. Таму я лічу, што тут недзе з падсвядомасці ідзе нейкі таксама пратэст. Да таго ж я заўважу яшчэ адзін момант. В асноўным все ранішнікі такога фармату яны ідуць пад поўны плюс. Што гэта значыць? Гэта значыць, гукарэжысёр пускае поўную балванку. І акторы проста ходзяць як лялькі і балбочуць як бы вуснамі. Адкрываюць рот. Так. У нас спектакль ішоў напалову ўжывую. То бок 6 асноўных актораў все свае тэксты казалі праз так званыя мікрафонныя гарнітуры. Гэта складана, асабліва на стрэсе для 15гадовай, там, допустим, акторкі абсалютна маладой, якая грала ў нас лялю. Але тым не менш, я лічу, што на 4 з мінусам, прынамсі, все як бы справіліся. Ніякага завалу не было. Хоць это тэхнічна нават зрабіць дастаткова складана. Ну, это яшчэ адно такое маё прывітанне экспертам.
Добра. У такім выпадку мы зараз перарвемся на невялікую паузу. Я нагадаю, што нашы сённяшнія госці музыка Роман Орлоў і дырэктар арт-сядзібы Алі Снег, і мы размаўляем пра беларускамоўныя дзіцячыя ранішнікі, якія вось акурат цяпер вельмі актуальныя. Не пераключайцеся. Чарговый раз кладется ветер на песок, десяток фраз стякают бы каменный сок крыху об тым, что так бракуе день на час, и як заўжды сустрэцца маем іншы раз. Может быть, это небо мяняе значэнне слоў. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Прайшлі першыя таргі на беларускай валютна-фондавай біржы, і на першых таргах 2018 года заўважна падрос курс еўра. Гэтыя таргі адбыліся сёння 3 студзеня. Па іх выніках і паўсталі новыя курсы, вызначаныя Нацбанкам. Курс долара США вырас на 2 долі капейкі, вельмі істотна вырас курс еўра, адразу на 8 доляў капейкі. За 100 расійскіх рублёў даюць сёння 3 рублі 43 капейкі, а беларускі рубель аслабеў да кошыка валют амаль на 0,41%. Майк Тайсон запланаваў вырошчваць марыхуану ў Каліфорніі. Завод па перапрацоўцы марыхуаны ён запланаваў адкрыць. Былы абсалютны чэмпіён свету па боксу купіў больш за 16 гектараў зямлі дзеля гэтай мэты. Участак размяшчаецца ў Каліфорніі, дзе з 1 студзеня, нагадаю, дазволена прадаваць марыхуану для рэкрэацыйных мэтаў, а таксама вырошчваць яе. Кампанія Тайсона будзе займацца яшчэ і даследаваннем у галіне медычнага ўжывання на марыхуаны. 11-гадовы хлопчык у Лунінцы за 2 гады выцягнуў у бацькі з сейфа больш за 5 тысяч доляраў і больш за 30 тысяч расійскіх рублёў. Хлопчык і ведаў, дзе бацька хавае ключ ад сейфа, і карыстаўся гэтым. Грошы выносіў старэйшаму таварышу, навучэнцу аднаго з каледжаў, які змушаў дзіця да гэтага. Падчас папярэдняга расследавання налічана 27 эпізодаў. Падазраванаму споўнілася 18 гадоў, і справа на яго ўжо перададзеная ў суд, паведамляе лунінецкая міліцыя. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім салют, мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё, і сёння разам з дырэктарам арт-сядзібы Алісем Снегам і музыкам Романом Орловым мы размаўляем пра дзіцячыя калядныя ранішнікі. І вось, дарэчы, давайте паслухаем Глеба Лабазенка, нашага галоўнага эксперта беларускамоўнага, у якога двое дзяцей, і які ведае, што рабіць усім, хто хоча выхоўваць сваіх дзяцей па-беларуску. Все пачынаецца з сям'і. И у нас каждый день дома белорусскомовный ивент, потому что мы здесь размаўляем только по-белоруску, это первое. Другое, мы вводим детей в белорусскомовный садок, где белорусскомовные выховательки, яны каждый день занураныя в эту атмосферу. У іх адбываюцца некие там постановки, некие спектакли, яны нешта робяць там каждый день у садку. Менавіта ў калядны час мы зводили детей на ялинку, якую организовывала арт-сядзіба сумесна с Сержуком Долгушевым, с гуртом Вурай. Завтра мы идем на казку Романа Орлова про літеру «Унескладовая». 7 студзеня мы идем на концерт Вайцюшкевича. Яны уже выучили песню на каляды, уже ободва спяваюць. Таму асабіста ў нашай сям'і такога недахопу нема. Я разумею, про што ідзе гаворка, про то, што нема асаблівага выбару, але, як кажуць, попыт нараджае прапанову, і я чуў, што тыя ж самыя беларускамоўныя ялінкі ў мінулым годзе для
артыстаў, для музыкаў просто аказаліся стратнымі. Тое, што недастаткова людзей прыйшло, недастаткова білетаў было набыта, но зразумела, што з усімі артыстамі трэба расплаціцца. Так што я думаю, што тут адно звязана з другім, і чым больш людзей будзе прыходзіць нават на тыя мерапрыемствы, якія ёсць, тым больш тых мерапрыемстваў у прынцыпе будзе. Дзякую Глебу Лабазенку. Ну то бок мы зноў бачым сітуацыю, што мала людзей, якія б хацелі нешта рабіць вось падобнае і ствараць нешта па-беларуску. Ну іх мала, зато на нашых імпрэзах тады будзе аншлаг. Не, ну вядома, чым больш імпрэзаў, тым лепш, як я ўжо казаў, і варта рабіць шмат калядных ялінак, каб у дзяцей і у бацькоў быў выбар. Да і не то, што выбар, каб, напрыклад, бацькі павялі ў панядзелак на адну ялінку, вось як правільна Глеб зрабіў, а ў аўторак на другую, гэта даволі цікава і разнастайна для дзетак. Мне здаецца, ще все-таки адбываюцца пэўныя зрухі ў грамадстве, і попыт ён узнікае. Все-таки ідзе такі ўнутраны аналіз, я паўтаруся, можа быць, ці скажу трэці ці чацвёрты раз, што далучаюцца да працэсу людзі, якія не размаўляюць, як Глеб Лабазенка ў сям'і са сваімі дзецьмі па-беларуску. І вось это, магчыма, самае істотнае, таму што беларуская прастора павінна павялічвацца. І все-таки, ну, як бы вось вы кажаце, у мінулым годзе былі ялінкі стратныя. Я разумею, што ёсць негатыўныя водгукі на наш прадукт, але ну, аншлагавая прэм'ера, напэўна, сведчыць пра тое, што пэўная частка грамадства новая ўжо далучылася, і яна як бы ну, ідзе. Ідзе ну, да нечага беларускага, да разумення, што павінна быць Беларусь. Окей, ну ўсё ж, як вы думаеце, ці ўсё ж лепш, каб было па-беларуску, і няважна якой якасці, ці ўсё ж лепш увогуле ніяк не ладзіць? Ну, першыя імпрэзы, я думаю, бываюць такія, як слова, ёсць дэмка, і вось яны могуць такія быць з рознымі там касякамі, з праблемамі, з нейкімі там негатыўнымі водгукамі, але веру тое, што ну, вось наш прадукт рамана, ён вырасце, і мы выгадаем бацькоў і дзяцей, і ўсё будзе з кожным разам все лепш і лепш. Ну, так мусіць быць. А крытыка, яна заўжды будзе, ну, нават там, калі мы будзем на 10-й год рабіць гэты калядны лінкі, ўсё адно нейкая крытыка будзе. Вось у нас быў такі момант, калі на першую у нас было 2 дні ялінак, на першы дзень хапіла стульчыкаў, на другі не, прыйшлося бегаць шукаць па розных офісах хутенька, бо у нас ялінка разлічана на тое, каб людзі збольшага дзеткі сидзелі там на падлозе, яны вскаквалі, прыгалі, скакалі, але бацькі ж таксама хочуць пасядзець на першых шэрагах і паглядзець гэтыя батлейкі ялінкі. І таму прыйшлося шукаць хутенька стульяў. Гэта, вядома, невялічкая праблема, але яна ну, для нас як арганізатараў ёсць. І я думаю, што з кожным разам будзе все лепш і лепш. Так? Мне таксама здаецца, што сапраўды, дзякуй, але з кожным разам заўсёды бывае все лепш і лепш, калі нешта робіш. І у любым выпадку адзін канцэрт заменяе 100 рэпетыцый. Няма нічого больш сумна, як толькі без конца пісаць нешта в стол і мець вялікі набор нерэалізаваных ідэй. Ну, а як табе ўвогуле быць кампазітарам для дзяцей? Як гэты досвед? Ну, табе адбіўся? Это нешта нават па карме такое вельмі прыемнае, на мой погляд. Ну і зноў жа я скажу, мне вельмі дзіўна, як і ў выпадку з чарадзеем, да? Здавалася б, што можа быць больш простае, як толькі взять вот это наша там князя, ну і стварыць нейкі тэатральны праект вакол яго. Столькі разумных беларусаў вакол, все таленавітыя, чамусьці ніхто это не зрабіў. Роман Орлов робіць, ну і натуральна там па чарадзею, конечно, таксама. Эксперты, яшчэ раз эксперты. Тут, дарэчы, вось пытанне да нас прыходзяць. Напрыклад, бонсцікі збіраюць Мінск-арэну. Можа, варта паразмаўляць з імі, з іх стваральнікамі, каб яны таксама рабілі кавалкі праграмы па-беларуску, калі прыязджаюць у Мінск? Бонсцікі, калі не памыляюся, гэта наогул Евраопта праект, ці не? Бонсцікі гэта, па-мойму, піарчыца Тацяна Курбат стварыла для Евраопта. Чакайце, гэта мне падаецца, што яны маюць на ўвазе ўвогуле фіксікаў. Яны, напэўна, блытаніна, таму што бонсцікі гэта беларуская калька. Да, гэта беларуская калька, то бок па сутнасці гэта, ну не будзем уже яшчэ раз эту кампанію в эфіры Так, упамінаць. фіксікі збіраюць Мінск-арэну. Вось, дык можа варта сапраўды з іх стваральнікамі паразмаўляць, каб яны размаўлялі па-беларуску ў нас. Ці дапаможа гэта прыцягнуць увагу там да мовы? Мне чамусьці здаецца, што трэба все рабіць паступова.
вось гэтыя вось спробы адразу в Мінск-арену і выдаць жаданае за тое, што ёсць на дадзены момант мы разумеем. Заўтра 2 спектаклі, і мы ведаем ужо, што мы вельмі запрашаем вас і на 15:00, на 18:00, але мы ведаем, што там нам хацелася б, каб вы былі аншлагі. Але я адразу скажу, што не дзякуй, дарэчы, фонду вяртання Паўла Бераговіча і Александру Касачу з Jet Sounds, якія выкупілі частку квіткоў для таго, каб мы праз Тамару Лісіцкую, наша эксперта па дабрачыннасці, распаўсюдзілі частку квіткоў праз дзіцячыя дамы. Гэта таксама вось, ну, як бы наша прынцыповае з Віталем рашэнне. Мы заўтра ўбачым в зале нават дзяцей у вазках, якія не могуць пайсці ні на бонсцікаў, ні на брэменскіх музыкантаў на льду, але хай яны паглядзяць хаця б эту казку пра унескладовую. Я думаю, што горш не будзе в гэты калядны час. Вось, я хочу сказаць, што можа быць, у мінулым годзе гэтых сем'яў было 100-200, да, якія маглі б у Менску прыйсці прагаласаваць. А сёлета, напэўна, іх 400-500. Але не трэба думаць, што это адразу Мінск-арэна. Гэта паступовыя крокі. Як вось это любімая алегорія всіх банкіраў пра 100% гарантыі, калі зверху адна шклянка стаіць, знізу 3, 5 і гэтак далей. І лічыцца, што толькі калі верхняя шклянка поўная, тады вода павінна пачынаць пералівацца в іншыя шклянкі. Калі нешта, значыць, яшчэ верхняя не поўная, а ўжо знізу нехта налівае в гэтыя шклянкі, то это, ну, як бы рызыкі, да? В бізнес-плане закладзены нейкія рызыкі. Таму я лічу, што зараз все як бы пакрысе ідзе вельмі правільна. Дарэчы, што будзе з калядамі вашымі, калі Сергей Доўгушаў з'едзе ў Амерыку і ў Польшу? Ну, ён не з'едзе на ўсё жыццё, гэта дакладна, ён абяцае гэта. Ён сам правіў ініцыятыву, каб мы рабілі не толькі там на каляды гэтыя ранішнікі, каб на працягу года нешта было. І такім чынам мы ўзрасцім нашу публіку дзіцячую да наступных калядаў. Я думаю, што будуць нейкія праекты дзіцячыя, і наогул, я думаю, што Доўгушаў нікуды не знікне, што ён будзе з намі з Беларусі, там прыязджаць ён дакладным будзе. Вось, то працяг будзе. Я ўвогуле перакананы, што пабачыўшы, як, значыць, тут пуста, вось, прынамсі, в нейкі тэатральны зал, калі зайсці і пастарацца нешта прэзентаваць мейнстрымавае, то я спадзяюся, што людзі масава кінуцца в прадюсеры, в стваральнікі такіх спектакляў. Я з задавальненнем пагляджу у наступным годзе, што ў іх атрымаецца. Дарэчы, тут яшчэ пытанне, вось, як ты лічыш, поўную залу сабрала менавіта твая казка, ці ўсё ж беларуская мова? Я лічу, што тут комплекс прычын. І трэба сказаць таксама, што мы з Віталём разумелі, што ў сучасным свеце прадусаванне гэта якраз такі прамоушн. Што, можа быць, мы нават у нейкім сэнсе перапрацавалі з рэкламай, як бы дастукаліся да кожнага, і крыху не дапрацавалі сам прадукт, але тым не менш у медыйнай сферы была зроблена вялікая праца. І я думаю, што спрацавала все в комплексе. Тут, дарэчы, яшчэ піша Галка. Вялікі дзякуй за спектакль, гэта пачатак, далей будзе лепш, ці плануеце, што на вясновай вакацыі? Але ты ўжо адказаў. Так, я ўжо адказаў, але я паўтаруся, што ў мяне ёсць санкцыя майго пана дырэктара і прадюсера Віталя Супрановича, легенда беларускага шоу-бізнесу, без перабольшванняў, што на вясновых вакацыях, то бок в інтэрвале з 23 сакавіка да 1 красавіка мы абавязкова заявім прадукт пад назвай «Як літара унескладовая вясну гукала». І ўвогуле да кожнага сонцавароту, потым я думаю, што літара унескладовая будзе шукаць папарацкветку, а потым я думаю, што, значыць, багач, як это правільна, да, восеньскі сонцаварот. Да, і гэтак далей. І гэта, паўтаруся, наш адказ вось галівудскай студыі Marvel, таму што мы лічым, што літара унескладовая як персанаж, ну, прынамсі, это вельмі прикольно. Это тое, што я б назваў такое радыкальнае нейкае візуальна-дызайнерскае рашэнне. Але табе не выдаецца, што ўжо гэтая літара наша унескладовая занадта эксплуатаваная? Я адкажу словамі свайго бацькі, што ён, значыць, пракаментаваўшы гэту прэм'еру, ён згадаў, што там 30-40 гадоў назад таму ў Полацку нават пра эту літару ніхто не чуў. Тое, што зараз яна недзе, значыць, узнікла, не трэба забываць, што яна, можа быць, набіла ўжо аскоміну нам,
якія, ну, для якіх не трэба тлумачыць, што ёсць беларуская культура, беларуская мова, беларуская гісторыя і пэўныя маркеры беларускай адметнасці. Але калі вось фірма, якая прадае марозіва, прысылае сваіх людзей, і для іх это реально першы контакт, ну, для іх это фан і такі, ну, прикольны тріп, нечаканы разварот, і гэта, я думаю, што, ну, пазітыўны момант, які трэба ўлічваць. Трэба, ну, придумляць все новыя і новыя спосабы зацікавіць. Вось не зусім канструктыўна увесь час абурацца, што вось беларуская там паэзія не вельмі добра прадаецца. Ну, як бы трэба працаваць далей, трэба быць такім Томом Сойером, да? Том Сойер лічыцца в амерыканскай практыцы першым такім піарщикам і рекламщикам, да? Таму што хлопцы падышлі, спыталі, што ты робіш, а Том Сойер, значит, был наказан, і яму трэба было плот фарбаваць. Ён вытрымаў паузу по Станіславскаму і здолеў зацікавіць сваім, значит, этим мастацтвам хлопцаў, якія аддалі яму потым все свае яблыкі і алебастравыя шарыкі толькі пабеліць плот. Зараз вось беларускай культуры не хапае такіх Томов Сойеров, якія будуць новыя нейкія методыкі прасоўваць. Ужо майкі ёсць з вышыванкамі. Ну вось Арсядзіба у гэтым пастаралася, апранула ўсіх беларусаў эту штуку. Этым ужо нікога не здзівіш. Трэба чымсьці здзіўляць. Шоу-біз гэта здзіўляць. А чым яшчэ можна здзівіць, Алесь? Нейкімі новымі праектамі пра дзетак. Ну, вядома, у нас так атрымалася, што ў Арсядзібе у той кампаніі, якая побач з намі Сымбальбай, мы больш пачынаем займацца дзеткамі, калі ў нас у саміх там нараджаюцца. Ну, там Павла Белавуса нарадзілася дзіцё, все, там нейкі тавары новыя з'явіліся на паліцах. А з Дмітра Афанасенка з'явілася дзіцё, які з намі таксама, ён адчыніў краму дзіцячую. У нас пакуль мяне дакладна не з'явілася, але ўжо зацікаўленасць ёсць для таго, каб рабіць нейкія праекты для дзетак, бо ну, попыт ёсць, гэта бачна, і я лічу, што варта рабіць і працягваць. Калі мы не будзем спыняцца, то будзе поспех. Гэта дакладна. Дарэчы, яшчэ такое пытанне да Ромы. Вось натуральна, што вы збіралі грошы на свой спектакль пра Сталаку. Так, і ці не лічыш, што ну, гэта ў нейкім сэнсе ну, так неяк дзіўна збіраць грошы на вопратку для спектакля, і калі спектакль гэта ўжо такі гатовы прадукт. Не, я так не лічу. За які вы і так бярэце грошы. Мария, вы разумееце такую справу, што мы працавалі з капеечным бюджэтам, ну абсолютно капеечным. То есть я нават не здолеў пашыць все касцюмы. То есть мы пашылі там літаральна 2. І мы, в прынцыпе, гэтую ж самую тэзу і анансавалі на талацы, што калі мы здолеем праз бейкеров так званых, да, праз спонсоров, сабраць дастатковую сумму, мы пашыем все касцюмы. Тому што мой асноўны зараз трабл прадюсерскі с этой каскай, это дзе взять галаву собаки. То есть я нават не паспеваю подумать про, ну, там, целостность образа, да, и каб это там соответствовало высочайшим требованиям, да, нашей аудитории. Даруйте за такі уже легкий гумор. Я сапраўды реально вельмі шмат энергии трачу на аренду головы собачки и для того, каб яе потым завесці як бы в рентал, да, в так званы. Гэта трабл, гэта абсолютно грашовы трабл, і, ну, это такая як бы бытавая. Даруйце, што я пажаліўся, і таму нічого кепскага няма ў тым, што мы звярнуліся да грамадства. Гэта тэхналогія, краудфандинг, гэта тэхналогія, каб сабраць частку бюджэту. Ну так, але вы сабралі ўсяго 135 рублёў з неабходных 5000. Чаму так мала? Чаму людзі неахвотна даюць грошы на гэта? Я думаў, што мы 0 зберэм, па правдзе кажучы. Гэта была больш ідэя нават Віталя. Я думаў, што ў гэты там сціснуты тэрмін 3 тыдні трэба толькі засяродзіцца на тых рэсурсах, якія ёсць, і адпрацаваць іх. Ну, але я думаю, што ну вось на один касцюм мы сабралі грошы, і мы да вясновых вакацый там яго зробім, таму, значыць, формула як бы ну, існуе. Але гэта ўсё ж правал 135 з 5000? Ці рэальна адлюстраванне сітуацыі? Я ўвогуле не выкарыстоўваў бы слово правал. Слово правал — это сапраўды для мяне нічого не рабіць. Вот это правал. Вот мяне можна крытыкаваць за такі падыход. Але ну, вось падыход мой менавіта такі, што існуе філасофская катэгорыя вось дзеяння і бездзеяння. І людзі дзеляцца на пасіянарыев, якія змяняюць сітуацыю, і тых, хто, значыць, назірае. На жаль, ну, апошніх, конечно, больш.
Дзякую вам вялікі, хлопцы. Я нагадаю, што ў самы бліжэйшы час можна паглядзець казку, як літара у нескладовыя уратавала каляды. Так. Гэта будзе 4 числа у тэатры эстрады. У 15:00 у 18:00. Але Прыходзьце, білеты калі ўжо ласка. раскупленыя, так? Не, квіты яшчэ ёсць. Калі ласка, калі у вас ёсць магчымасць вырашыць гэтае пытанне станоўча і прыйсці заўтра на адзін спектакль альбо на другі, альбо можна і на абодва адразу, то прыходзьце, мы вас вельмі чакаем. Калі ласка. І ў Бабруйску будзе спектакль «Арт-сядзібы». Так, в Бабруйску паедзе Вурай і гурт. І доўжу заўтра у 5 вечара. Так што давайте актывізуйцеся. Нагадаю, што сёння з Романом Орловым і Алесем Снегам мы размаўлялі пра дзіцячыя калядныя ранішнікі. Будьце з намі.